Прыгожыя казкі і страшная быль. Менавіта пра гэта раскажа вам белая дама Альшанскага замка ці дама з сабачкам замка Крэўскага. Па легендах гэтыя жанчыны з'яўляюцца на пабудовах звычайна ўночы і могуць напалохаць мінакоў. А адкуль з'явіліся гэтыя прыгажуні на сценах палацаў? Справа ў тым, што раней быў звычай прыносіць у ахвяру людзей, каб сцены замкаў моцна трымаліся. Белая дама Альшанскага замка калісьці была маладою жонкаю аднаго з цесляроў. Сцяна замка пры будоўлі ўвесь час развальваліся і вырашылі, што гэта духі месца патрабуюць ахвяру. Дамовіліся, што ў ахвяру пойдзе тая першая жанчына, которая прынясе свайму мужу есці. Але ўсе будаўнікі папярэдзілі сваіх жонак, а гэты цесляр такі быў сумленны, што не папярэдзіў. І вось гэтая маладая жанчына прынесла мужу падвячорак і была прынесена у ахвяру. Пасля таго, як яе замуравалі ў сцяну, сцяна больш не рушылася і замак удалося пабудаваць. А самае дзіўнае, што пазней пры раскопках замка насамрэч знайшлі шкілет маладой жанчыны. Прыкладна тое ж самае было на Крэўскім замку. Там у сцяну замуравалі дзяўчынку, которая гуляла з сабачкам. І толькі гэта дазволіла дабудаваць замак. Вось такія былі звычаі. За ўсё трэба было плаціць. Ці духам месца, ці духам тых дрэваў, которые выкарыстоўваліся раней на будоўлі. Праз тое, што нечым трэба ахвяраваць, сяляне часта баяліся дабудоўваць хату да канца, бо лічылі, што той, хто першы зойдзе ў дабудаваную хату, першым і памрэ. Таму, напрыклад, на Брэшчыне пакідалі дзірку ў страсе і цэлы год яе не закладвалі, каб усе беды праз гэтую дзірку выляталі, а хата нібыта была недабудаваная. На Віцебшчыне і Гродзеншчыне лічылі асабліва важным дагадзіць будаўнікам, бо калі раптам ім нешта не падабалася, яны маглі сурочыць гаспадара. Вось. І таксама яшчэ на Гродзеншчыне лічылі, што калі будаўнік сурочыць гаспадара, то яму на галаву упадзе бэлька. Таму гаспадар не спяшаўся першым уваходзіць у хату. І ёсць прыказка такая, што першым увайшоў вол і яму на галаву упала бэлька. А з гэтым таксама звязана і тое павер'е, што зараз у новую хату першай пускаюць котку. Ну, яе нібыта менш шкада, чым чалавека.